Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І я рады вітаць у нашай студыі. Даўно мы не бачыліся, але вось адмыслова прямо з ЗША, фактычна з самалёта і адразу ў студыю да нас США, дзе яна вучыцца, але нікуды не пераехала канчаткова, прынамсі пакуль што. Вітаем, юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Вітаю, Зміцер, і толькі да вас у студыю. Амаль што пра менавіта самалёта. Так, мы, конечно, не заўважылі пэўнага такого сарказма ў яе словах, але сапраўды, амаль што так, тым больш, што фактычна калі паслязаўтра ізноўку злятаеш ізноўку у ЗША. Ганна вучыцца, мы пра вучобу паговорым трошачку пазней, не толькі яе, а ўвогуле для беларусаў, якія магчымасці, перспектывы і што трэба зрабіць, але пакуль што, карыстаюся тым, што Ганна тут у нас у студыі і ведае, што адбываецца ў ЗША з міграцыйным тым жа самым вось пытаннямі, заканадаўствам і гэтак далей. Пра гэта зараз і паговорым. Днямі, буквально пару дзён таму, нарабіла шуму навіна, якая прыйшла з ЗША пра тое, што нібыта ЗША па рашэнню Трампа там ці Конгрессы Трампа, відаць, ён там здатны на такія ініцыятывы. ЗША не будзе прадастаўляць прытулку больш. І адразу ўзнікла пытанне, а як жа ж вось беларусы і тыя, якія падалі дакументы на атрыманне прытулку, што іх чакае, і тыя, хто, можа, планаваў паехаць і падавацца, што яго чакае. Ну і вот можаш патлумачыць, што канкрэтна у ЗША з гэтым атрыманнем прытулку, якая сітуацыя, а потым выйдзем на агульныя тэндэнцыі. Канешне, перадусім, канешне, у США цяпер вельмі такая дынамічная сітуацыя, і найлепшую рэкамендацыю, якую можна мець, гэта, канешне, быць пастаянна на сувязі са сваім адвакатам. І перадусім у гэтым маёй фразе бачна, што ёсць прынамсі аспект той, што я кажу пра адваката. То бок, мне здаецца, што на сённяшні момант сітуацыя настолькі змянілася, што атрыманне прытулку без адваката гэта даволі складаная справа. Асабліва для беларусаў. Я не кажу таму, што беларусы неяк, не ведаю, не заслужылі і так далей. Больш за ўсё мяне турбуе, канешне, тое пытанне, што ў беларусаў не заўжды добра прапрацаваныя кейсы. То бок нават тады, калі мы бачым, што ёсць сапраўды рызыка вяртання да Беларусі, то яно неяк так не больш грунтоўна прапрацавана. Гэта першая рэч. Другая рэч гэта тое, што не заўжды добра прапрацаваная дакументальная база, і трэба разумець, напрыклад, што тое, чаго, умоўна кажучы, дастаткова ў той жа Польшчы, так, можа быць абсалютна недастаткова ў Злучаных Штатах. То бок, пакуль што невядомыя, прынамсі, публічна невядомыя кейсы, каб было нейкая, напрыклад, тэндэнцыя да дэпартацыі, напрыклад, беларусаў, дзякуй Богу, так. Але, тым не менш, ёсць адмовы ў прытулках у першай інстанцыі. Нават ёсць гэтыя адмовы ў дачыненні да беларусаў, хто, напрыклад, удзельнічаў, прынамсі, на тэрыторыі ЗША ў розных, напрыклад, мітынгах, у розных дыаспаральных суполках. І таму, канешне, агульная рэкамендацыя гэта, канешне, сачыць за навінамі, каждую навіну абмяркоўваць з адвакатам, кантактавацца абавязкова з праваабаронцамі, пытацца менавіта пра тое, як яны могуць дапамагчы. Вельмі можа таксама дапамагчы суполка беларусаў, калі вось у вас ёсць нейкі пераслед, заўжды вам параяць менавіта, што можна зрабіць, калі вы патрабуеце экспертаў таксама. Вось, напрыклад, таксама ў ЗША даволі папулярна і мае таксама сэнс падумаць пра так званага краінавага эксперта. Вось гэта таксама такая роль у, можна сказаць, такі эксперт судовы, так? Таксама такая ёсць роля ў ЗША. Вось, таму агулам было ўсякае. Было нават цягам гэтага году, што аднаго беларуса мелі накіраваць да Уганды, так? Дзякуй Богу, апошні момант DHS, карацей, скасавала гэты апойнтмент, але такія кейсы ёсць. То бок, трэба таксама на гэта звяртаць увагу, гэта тады, калі толькі ўводзіліся гэтыя змены. Таксама бачу, напрыклад, што ёсць гэта таксама нішавая сітуацыя, калі, напрыклад, быў прызнаны прытулак, але пабачылі пастфактум, пасля прызнання прытулку, што чалавек, калі складаў сваю менавіту заяву, у яго была віза польская, ён, напрыклад, не той тып візы патлумачыў у суддзе ў сваёй заяве.
і гэта сталася прычынай, па якой яму цяпер, напрыклад, у яго ідзе іншая справа, гэта менавіта справа аб такім рэмувале як бы з краіны, нягледзячы на тое, што яму ўжо некалькімі месяцамі раней прызналі менавіта прытулак. Таму тут таксама трэба быць вельмі скрупулятнымі ў сваіх паказаннях, вось, і я лічу, што трэба на гэта патраціць час, бо але больш-менш у беларусаў ЗША насамрэч ёсць гэтае разуменне, што бо яны вельмі клапоцяцца сваіх дакументах. Гэта, напрыклад, бачна вялікая розніца паміж беларусамі ў Польшчы, беларусамі ў ЗША, што там сапраўды людзі разумеюць, што мой кейс гэта мой кейс, і гэта моя таксама адказнасць. У Польшчы я бачу крыху больш такую халатнасць у падрыхтоўцы так заяву увогуле ў Еўропе. Тады, калі у злучаных, але тым не менш заўжды ёсць нейкія выключэнні, ёсць людзі, якія ўсё яшчэ лічаць, што толькі праз факт таго, што чалавек, умоўна кажучы, нарадзіўся ў Беларусі, яму павінна даць прытулак. Гэта не так абсалютна, то бок прытулак гэта павінна быць доказная база адпаведная, і паколькі ў беларусаў ёсць часам праблемы ў тым, каб паказаць сапраўдную доказную базу, напрыклад, нейкія пастановы, з якіх можна зрабіць высновы, што там ёсць крымінальная справа і так далей, гэта ўсё даволі гэта адзін з такіх асноўных выклікаў. Таксама трэба разумець, і што вельмі часта недаацэньваюць, што ў ЗША, што ў Польшчы, і тут польская міграцыя сапраўды таксама змяняе падыход, што, напрыклад, ужо лічаць, напрыклад, час statute of limitation, гэта па-беларуску іскавой давнасці, вось, і умоўна кажучы, можа быць такая гутарка у судзе, прыкладна, што вы удзельнічалі ў пратэстах, все як бы зразумела, гэта рызыка, але у вас па гэтай статці у вас 5гадовы іскавая даўнасць, і на гэтым усё, так? І калі чалавек не падрыхтаваны на гэтую, як бы, на гэтую акалічнасць, то бок трэба прапрацоўваць і слабыя пункты, і таксама падмацоўваць гэтыя менавіта моцныя. Вось. Таму комплексна падыходзіць няма too much, як гэта кажуць, доказаў. І яшчэ я ведаю, што ў практыцы здараюцца таксама такія аргументы, што, напрыклад, вось у вас кейс адчынены столькі вось часу, вы не ведаю, там, напрыклад, у вас былі нейкія актыўнасці з нейкай арганізацыі, напрыклад, у 21 годзе, а чаму вы толькі ў 25 ці 26 прынеслі нейкую паперку да кейса, вось. Таму ім раней гэта будзе рабіцца, тым лепш. Таму вось такія мае, умоўна кажучы, міграцыйныя рэкамендацыі, высновы з таго, што я пабачыла, прынамсі, за гэты год у Злучаных Штатах. Ну, а ўвогуле, ўсё ж такі, потым ішлі размовы, конечно, про тое, што да не так это трэба зразумець, не тое, што увогуле усім адмаўляюць зараз, ну, то есть скасоўваюць гэтую практыку надання прытулку, то бок гэта не так. Не, але трэба таксама разумець, што нават калі раней людзі атрымоўвалі візы і былі таксама ў нейкай такой больш прыхільнай сітуацыі ў дачыненні да сённяшняй сітуацыі, то, напрыклад, цяпер шмат хто пра гэта, напрыклад, не ведае ці запамятавае. Цяпер, калі пры атрыманні амерыканскай візы, гэта нармалёвае пытанне, што вам могуць задаць, ці вам нешта пагражае ў краіне паходжання. І, адпаведна, гэта ўжо, калі вы, напрыклад, адкажаце, што не пагражае, і потым прыедзеце ў ЗША і скажаце, а я хачу прытулак, так? Ну, то, адпаведна, канешне, гэта будзе аргумент супраць гэтай заявы, таму што, ну, чалавек ужо заявіў перад консульскім працаўніком, што яму нічога не пагражае, а тут раптам у ЗША змяніў як бы свой погляд. Гэта ўжо такі тыповы выпадак, калі гэта можа быць такім рэальным камнем праткнавення ў атрыманні прытулку ў ЗША. Вось, таму на гэтую як бы таксама на гэты трэк трэба звярнуць увагу. Я ведаю, што у ЗША з'явіліся, ну, беларусы стварылі ініцыятывы такія, якія ёсць у Польшчы, а зараз толькі у ЗША ўзнікла патрэба, калі вот пачалі новую міграцыйную палітыку праводзіць, такія, дзе людзям дапамагаюць, там, скажем, юрыдычна, дапамагаюць, калі яны патрапілі ўжо пад нейкія там затрыманні ось гэтай міграцыйнай службай ці яшчэ што-небудзь, ведаючы, што там
цэлая сузаснавальніца партызанкі ў іх под боком, не звярталіся да цябе з прапановай далучыцца да гэтых мясцовых ініцыятыў беларускіх, каб таксама нейкую там юрыдычную дапамогу аказваць? Я, можа, адкажу лаканічна. Беларус беларусу беларусу, вось. І можам перайсці до наступнага пытання. Хітра, ўсё-таки юрыстка, да? Ну, я ж не дарма, я, насамрэч, вы кажаце, вучыцца. Я ўжо адзін вуз скончыла, таму як бы ўжо адзін дыплом маю, афіцыйны амерыканскі юрыдычны дыплом. Вот. Добра, хацеў спачатку застацца на тэме ЗША, але з другім ракурсам, але давай пакуль не будзем сыходзіць вось менавіта з гэта міграцыйнай ўсіх праблемаў. Калі казаць, зараз мы назіраем, што ну вот у ЗША такія ініцыятывы, якія будуць, не будуць, але пэўныя праблемы ёсць. Мяняецца нацыянальнае міграцыйнае заканадаўства шмат дзе ў краінах Еўропы. У Польшчы у тым ліку там нешта там нейкія альбо там прапановы ёсць, альбо там праекты законаў і гэтак далей. То бок гэта агульная тэндэнцыя, якая ідзе на тое, каб больш жорсткім міграцыйнае заканадаўства рабіць. Я думаю, тут пытанне нават не тое, каб зрабіць больш жорсткім, а больш нават з пункту гледжання краіны бяспечным, так? Агулам, мне здаецца, міграцыя гэта адзін з такіх топавых тэмаў апошніх 2 гадоў, і калі мы кажам вось нават на глобальным узроўні, гэта чуецца і калі мы выходзім з-па-за межы нашай беларускай бурбалкі, так, і глядзім больш глобальна на тое, што адбываецца ў свеце, міграцыя гэта адзін з асноўных, акрамя climate change, так, з асноўных выклікаў, пра якія паўсюль кажуць, таму што ўсё вастрэй становіцца пытанне калізій двух па сутнасці двух каштоўнасці альбо двух напрамках. З аднаго боку мы хочам мець бяспечную краіну, і з гэтым звязанае пытанне нацыянальнай бяспекі, а з другога боку ўсё ж такі ёсць патрэба ў гэтых мігрантах, бо мы не можам казаць, напрыклад, што з Польшчы можна, напрыклад, у адзін дзень сказаць, што тыпу да відзення панству, і як бы мы ўжо больш не хочам мець мігрантаў, таму што гаспадарка настолькі ўжо напэнзона, як бы, і мае столькі месц працы, якім проста няма каму запомніць, і адпаведна гэта пазначае парушэнне як бы і разруху у некаторых сектарах альбо ў некаторых фірмах. То бок гэта вялікі выклік сёння, і нават было бачна, нават калі яшчэ была тут у Варшаве, калі мы прыходзілі на сустрэчы разам з Павлом Латушкам у межах рабочай групы, заўжды шэф міграцыі падкрэсліў, што мы заўжды радыя бачыць працавітых і як это па-беларуску сказаць, такіх якія паслухмяныя, законапаслухмяных, дакладна беларусаў. Вось, то бок, як бы мы рады бачыць, але вось менавіта вось такіх, так? І я думаю, што гэта і мы ўжо бачылі, напрыклад, на працягу апошні год, што сапраўды тое, што раней, умоўна кажучы, там дзесьці скорасць крыху хтосьці прывысіў, так, і раней да гэтага ставіліся нармалёва, так, а цяпер бачым, што і ў практыцы, і ў заканадаўстве ёсць гэтае павелічэнне вось гэтай вось менавіта гэтай меркі. Таму агулам гэта глобальная тэндэнцыя, і гэта не толькі еўрапейская, гэта не толькі ЗША таксама. І часам з гэтым сапраўды звязаныя выклікі, бо я, напрыклад, таксама не магу казаць, што ёсць, канешне, там чэлленджы звязаныя з працэдурай, але таксама не магу сказаць, што, напрыклад, прытулкавая сітуацыя ў ЗША была ідэальнай, напрыклад, у ранейшай кадэнцыі, ранейшых прэзідэнтаў. Там таксама было шмат пытанняў. Таму, канешне, часам гэта ідзе, як у некаторых краінах ад крайнасці да крайнасці, так, але не ўсё такое чорна-белае, і цяпер краіны больш, асабліва ў межах вось гэтага выкліку, звязанага з вайной таксама, з агентурай і так далей, краіны стараюцца ўсё ж такі ставіць больш у прыярытэт сваё нацыянальнае заканадаўства, і гэта абсалютна глобальная тэндэнцыя ва ўсіх дэмакратычных краінах. Я ведаю, што нягледзячы на тое, што вось ты колькі зараз 9 месяцаў ці колькі была ў ЗША? 10 хіба што так. 10 месяцаў была ў ЗША, але працу па дапамозе беларусам, ну прынамсі у Польшчы, праз партызанку ты таксама не спыняла. Так как бы ў курсе партызанка дзейнічала, партызанка дапамагала, з якімі, от калі браць апошні час, апошні тыя ж самыя там, ну возьмем паўгады, так, з якімі асноўнымі праблемамі і запытамі звярталіся беларусы ў партызанку?
Ну, асноўнае, я думаю, што тут я нікаго не здзіўлю, гэта, канешне, што рабіць з пашпартам, так, то бок падарожныя дакументы, тое, што ўвялі новае абмежаванне талончыкамі ў Варшаве, што вызывае таксама у людзей крыху такую баязлівую сітуацыю. Гэта, канешне, ну, Дублін усё яшчэ з'яўляецца, ну, такім камнем преткновення. Тут, дзякуй Богу, атрымалася даволі вялікую колькасць кейсаў сапраўды ў практыцы адбіць, але гэта, ну, насамрэч не змяняе таго, што гэта праблема ўсё яшчэ існуе. Бачна, што нейкую прымяняльную практыку ўдалося змяніць таксама, але тое, што хіба што было таксама такім выклікам, гэта лагеря зачыненага тыпу, бо некалькі людзей, хто не карыстаўся сапраўды дапамогай і падрыхтоўкай, трапілі ў лагера зачыненага тыпу, у тым ліку палітвязень беларускі. Дзякуй Богу, удалося яго таксама у апеляцыі адбіць менавіта з гэтага лагеру зачыненага тыпу. Таму вось, напрыклад, адным з такіх важных напрамкаў былі менавіта аказанне менавіта інфармацыйнай як бы дапамогі для людзей, якія, напрыклад, збіраліся прыязджаць з транзітнымі рэйсамі менавіта да Варшавы. Вось, нават недавно бачыла, там быў артыкул у Экспрэс-Бай, якім чалавек апісваў, што ён так турбаваўся, што ён нават запамятаў, аб яком статусе прававым ён увогуле збіраецца аплікаваць, бо ён так вось менавіта нерваваўся. Я думаю, што бачна агульная такая трывожнасць сярод беларусаў таксама. Вось, з другога боку гэта паказвае, што, ну, гэта, ведаеце, як я заўжды кажу, што моя вялікая мара, каб мы маглі зачыніць партызанку, бо тады у тым сэнсе, што наша дапамога ўжо нікому не патрэбная. А я насамрэч бачу толькі павелічэнне гэтай дапамогі, ну, то бок запыты ўсё яшчэ растуць. Мне здаецца, што таксама павялічылася з таго, што мы назіраем апошнімі месяцамі. Усё больш ёсць тэндэнцыя да адмоваў менавіта ў уцікацтве у Польшчы. І тут цікавая рэч, мы часам вось недаацэньваем таго, што ведае міграцыя. Вось, напрыклад, у польскай міграцыі ўжо таксама ёсць кейсы, якія тычацца таго, што вось вы удзельнічалі ў пратэстах, але ведаеце, што таксама statute of limitation 5 год, і яна дапісвае, што мы бачылі стаццю весны аб тым, што патэнцыйна магчымая рэкласіфікацыя ў 293, так, але мы не пабачылі ніводнага апдейта, які паказаў пра рэальныя кейсы ў гэтым напрамку. То бок не варта недаацэньваць міграцыю, таму што яна часам сапраўды спраўджае. Па дублінскім кейсам таксама бачу. Вось я, напрыклад, раней ўсё казала пра тое, што шэфу міграцыі, што у вас такія рашэнні, якія нават нельга з пункту гледжання права назваць рашэннямі, так. З аднаго боку, гэта давала магчымасць абскардзіць іх крышачку, можа, прасцей, так, у судзе. А з другого боку, яны цяпер пачалі лепш пісаць гэтыя дублінскія рашэнні, так, і ўжо бачна, што ўжо больш дэталёва прапісваюць менавіта доказы, якія яны праглядзелі, бо раней яны нават як гэта кажуць, нават не заставлялі себя, прынамсі, выліставаць, якія доказы ўвогуле былі прыкладзены, і чаму орган палічыў, што яны не так важны для разгляду справы і не ўзяў іх пад увагу менавіта. Таму бачна, што вось у гэтым, я думаю, што такіх рашэнняў будзе яшчэ больш, і патэнцыйна, ну, ведаеце, новы міграцыйны пакт, ну і патэнцыйна Польшча можа таксама альбо лімітаваць прыняццё уцекачоў, альбо увогуле паспрабаваць сабе выключыць як бы з гэтай групы краінаў, якія будуць прымаць уцекачоў. Для беларусаў гэта, канешне, гледзячы на сітуацыю па ўсей Еўропе, гэта можа быць выклік. З другога боку, з таго, што я бачу, беларусы адна з топавых нацый, якія хочуць бачыць менавіта як прыезджыя нацыі з трэціх краін, якія таксама запаўняюць працоўныя месцы. Таксама уцекачы гэта таксама працаўнікі, між іншым, так. Таму, ну, але я не выключаю, што можа быць такая сітуацыя, што Польшча будзе больш вітаць менавіта працаўнікоў, так, а менш будзе вітаць уцекачоў. Такое патэнцыйна магчыма, бо проста трэба будзе выкрэсліць усё прыняццё уцекачоў не толькі з Беларусі, а з усіх краінаў, так. І тады беларусы могуць проста, як заўжды, папасць пад рикошет, так? Так само, як белорусы попали під рикошет у новій візовій політиці, так? Недавно був комунікат, наприклад, Міністерства внутрішніх справ, яким казалося про те, що ось ми хочемо похвалитися, що ми зредукували кількість візів у 8 разів, вибачайте, так? Ну, якби для нас, як для білорусів, така новина, звісно, вона не сприяльна, тому що все ж таки хочеться, щоб був контакт з країною, що білоруси все ж таки це не режим, так? І що люди сапраўды, ну, яны нуждаюцца ў гэтай
магчымасці, каб мець кантакт з Еўропай, так? Таму, каб толькі патлумачыць, што гэта не заўжды таргет, што гэта беларусы, так? Але рыкашэтам сапраўды можа дастацца. Таму, Зміцер, я ж казала, так? Я тут заўжды прыходзіла і казала, што ўсё тучы згущаюцца, умоўна кажучы, сапраўды, але так, гэта не толькі ў Польшчы, гэта паўсюль такая агульная тэндэнцыя апошнімі месяцамі. Все ж таки, вот юрысты, что ты, что вось твоя коллежанка Ольга Добровольская, колькі вот уже не один год уже, видать, калі прыходзілі до нас на эфир, казали, ситуация будзе пагаршацца. Таму, у кого ёсць, ну, как бы, подставы, а может быть, там не было нейкага там жадання, психалагічна былі не готовыя, але подставы маеце, падавайцеся на міжнародную абарону. Все ж таки гэта вырашае пэўныя легалізацыйныя, дакументацыйныя ўсе гэтыя пытанні, прынамсі робіць іх не такімі вострымі. Сёння што ты параеш рабіць? Чэкнуць, ці, умоўна кажучы, вашых доказаў і сітуацыі хапае на тое, каб разглядзець міжнародную абарону. Калі так, то, канешне, я лічу ўсё яшчэ, што гэта generally такой, як глобальна, гэта адзін з лепшых інструментаў. Канешне, могуць быць розныя сітуацыі, часам можа быць больш карысным іншы шлях, калі камусьці, напрыклад, больш залежыць, каб, умоўна кажучы, хутчэй атрымаць грамадзянства, ёсць польскія карані, так? Але часам можна разглядзець абодва трэка у адным амаль што часе, так? То бок міграцыйнае заканадаўства, на жаль, яно даволі індывідуальнае, але агулам гэтая рэкамендацыя не змянілася. Адзінае, што калі мы паглядзім успяць, напрыклад, так, вось ужо 6 год, так, гэты прытулак з'яўляецца адной з асноўных, як бы, шляхоў легалізацыі, то просто хочу нагадаць, што ў 2020 годзе дастаткова было нават часам, што чалавек перасёк мяжу, вось менавіта ў часе гэтых, як бы, пратэстаў, ён казаў аб тым, што я быў на пратэстах, мяне, не ведаю, там збілі і так далей, ці я хадзіў на пратэсты, ён падаваў заяву на прытулак, і на базе ягоных словаў ён атрымоўваў прытулак. Тады быў такі бар'ер, назовем гэта, уваходу у сферу прытулку. Цяпер доказная база такая, што на адных словах, як бы, гэта ўжо так не трымаецца, так? То бок і гэта паказвае дынаміку. То бок, па сутнасці, рэкамендацыя спраўджаецца, вось, і ўсё больш, я думаю, будзе гэта ісці ў напрамак, што трэба будзе нашмат больш прапрацоўваць гэтыя, як бы, прапрацоўваць кейсы, а з другога боку, гэта таксама заданне для праваабарончага сектара, каб дакументаваць гэта такім чынам, што адбываецца ў Беларусі, каб потым, бо мы ж ужо сутыкнуліся з тым, што зашмат якія патэнцыйныя экстрэмісцкія преступлення, так, што зыходзіць ужо менавіта срок іскавой давнасці. І таму гэта таксама для праваабаронцаў адпаведна заданне, якое трэба ўсё яшчэ паглыбяць, бо гэта таксама патэнцыйная крыніца доказнай базы ў кейсах канкрэтных людзей. І гэта таксама рэч, якая я як практык, з якой вельмі шмат карыстаюся і таксама на якую спасылаюся, калі у мяне ёсць такога роду менавіта кейсы. Просто мы давно про гэта казалі, но это ўсё здавалася нам нешта там у далёкай нейкай перспектыве. Некалі такое можа здарыцца, калі раптам шмат у каго раз і скончыліся пашпарты беларускія, на падставе якіх яны там жылі, былі, там все нормально у іх было, па свеце каталіся, але час ідзе. Вярнуцца ў Беларусь не можна, паспарты замяніць, і такі, і раз, і там, я ўжо чую, там не 5, а ўжо 15 чалавек, не 15 на наступны месяц, а ўжо 150 чалавек, гаворыць там пра тое, што з пашпартамі праблема. І такое адчуванне, што вот чым далей, тым больш вот гэта ўсё будзе, ну там, безумоўна, да нейкай мяжы, але ўсё больш і больш і больш. Якія магчымасці вырашыць это? Наколькі гэта праблема вот табе бачыцца, і якія ёсць варыянты вырашэння? Пакуль што яна не зрухваецца, на жаль. І гэта, мне здаецца, пытанне, ці ў дадзенай краіне ёсць прыярытэт. Бо з аднаго боку, канешне, мы будзем казаць, і гэта зразумела, і мне зразумела пазіцыя асобаў, якія кажуць, ну як, я ж зачынены, па сутнасці, ў гэтай Польшчы нікуды не магу паехаць, так? Але мы павінны разумець, што, магчыма, з пункту гледжання цэлага міністэрства ўнутраных справаў, у іх першасна пытанне гэта як, што рабіць, умоўна кажучы, з мільёнам украінцаў у краіне, так?
ніж вось апошняя дадзеная, аднак што бачна, што ёсць тэндэнцыя ўсё ж такі да пунктавання гэтай тэмы, бо яна з'явілася недавно ў рапортах менавіта шэфа ўрządu да спраў цудземцаў, менавіта пунктаванне, што з падарожным дакументам. Ну гэта прыкладна ў год, калі мне памяць не змяняе, гэта каля 6 тысячаў чалавек. Ну то бок калі мы пакладзем на одну чашу весов 1 мільён, а на другой чашы у нас 6 тысячаў чалавек, якія аплікуюць на падарожны дакумент, ну, то мы тут бачым, што хіба што пакуль да нас дайдзе чарга, канешне, мы можам пра гэта нагадваць, мы можам, умоўна кажучы, быць то бок, выбачай, што я перабіваю, то бок для вялікай польскай дзяржавы, бюрократычнай машыны, гэта не падаецца такой вялікай праблемай, калі, ну, на сёння там 6 тысяч, на заўтра это можа быць ужо там 12 тысяч пашпартоў, вось гэтыя, якія тэрмінам на 1 год дзеяння, і кожны год іх абнаўляць і працягваць, то гэта, ну, невялікая праблема. Ну, хай сабе будзе 12 тысяч новых пашпартоў, будзем выдаваць штогод. Я маю такое адчуванне. І я бачу, што нават калі вось падымаецца тэма, бо нібыццам у польскіх вачах я мела такое адчуванне, што тэма зводзіцца выключна да падарожжаў. Ну і тады, калі мы кажам пра падарожжы, то, канешне, у іншаземцаў такое пытанне, ну, блін, мы ж вам далі магчымасць тут бяспечна жыць, вы ўжо як бы там, ну прыцягніце ўжо гэтыя пасы вашы як бы з жаданнямі, так? І што яны думаюць вельмі часта менавіта ў органах, так, адміністрацыі, што гэта пытанне выключна падарожжаў. І шмат хто забывае, што гэта таксама пытанне банкаўскіх рахункаў, гэта таксама пытанне, што калі у цябе сканчваецца картка побыту, у цябе можа быць ввогуле сітуацыю, якой у цябе няма ні аднаго, ні другога пытання. Вось дакументу. Таму я тут бачу, што ёсць крыху такое сплашчэнне праблемы з аднаго боку, але таксама, што польская дзяржава глядзіць на гэта сваімі вачыма, а мы глядзім на гэта сваімі вачыма, і, канешне, я разумею фрустрацыю таксама асобаў, якія, ну, на жаль, не могуць выехаць і якім блякуюць банкаўскія рахункі. Я думаю, што калі асабліва вырашыцца пытанне з банкаўскімі рахункамі, я думаю, што будзе яшчэ складаней лябаваць пінг по гэтаму пытанню, бо тады будзе звадзіцца ў асноўным пытанне да таго, ці можна падарожнічаць, а цяпер у нас столькі праблемаў у польскім грамадстве, асабліва у сферы іншаземцаў, што падарожжа гэта больш успрымаецца ў катэгорыях камфорту жыцця, ніж нейкай такой патрэбы, ну, жыццёвай патрэбы, умоўна кажучы. Ну, і, дарэчы, пытанне ад нашага гледача, праз данат прыйшло, я вот не могу пропустить, потому что яно выскакивае на экраны, безумоўна, гэта важное пытанне. Человек піша: я працую в авіацыі у Польшчы і маю міжнародную абарону. Калі Польша не вырашыць праблему з гэтым дакументам, мяне могуць звольніць з авіакампаніі. Што мне рабіць? Ну, наколькі я зразумеў з папярэдніх допісаў гэтага чалавека, у яго не міжнародная абарона, а дадатковая абарона, і ён мае пашпарт падарожны тэрмінам на 1 год, і яму даводіцца гэты пашпарт працягваць кожны год, а з улікам таго, колькі часу ідзе на афармленне гэтага дакумента, некалькі месяцаў з гэтага года вываливаецца, просто прападае. І мы гэтую тэму уже не один раз абмяркоўвалі, ці ёсць нейкія зрухі, што ўсё ж таки хотя б, ну, каб павялічылі. Я ведаю, што вы шмат працавалі ў гэтым накірунку з прадстаўнікамі міграцыі, каб, ну, хаця б да 3 год павялічылі. Ёсць зрухі? Няма зрухаў у гэтым напрамку пакуль што. Адзінае, што ў дадзеным кейсе, ну, ось якраз такі гэта пытанне крытычнай масы, так? Ну, бо большасць беларусаў не звольняць з працы, якія працуюць у Польшчы. Але, канешне, калі мы кажам пра людзей, якія працуюць транскраінава, так, ну, то, канешне, для гэтых людзей ці для кіроўцаў ціраў, так, ну, для іх гэта сапраўды важнае пытанне. Перасячэнне мяжы, тут няма сумнёваў. Адзінае, што магу параіць нашаму гледачу, дзякуй за пытанне перадусім. Адзінае, што я вось бачу, гэта перадусім скласці заяву на гэты дакумент у першы дзень, калі ўжо у вас не дзейны папярэдні дакумент, як базавае патрабаванне менавіта да заявы. І адразу прыкласці панагленне і матывіровачную частку, прыкласці, напрыклад, нейкія засвядчэння, то бок
пацвярджаючая папера аб тым, дзе вы працуеце, чаму для вас гэта важна. Ну і, канешне, калі вы жывеце ў Варшаве, запасціся талончыкам праз гэтую апошнюю змену менавіта ў прыняцці аплікантаў. Вось, прыехаць загадзя, калі трэба вельмі рана, на жаль, ну такая сітуацыя арганізацыйная. Вось, і проста, як гэта кажуць, цытуючы, далбіць, вось, тэлефанаваць. Калі трэба даручаць таксама, магчыма, нейкія праваабарончыя арганізацыі да гэтай справы, бо праваабарончыя арганізацыі могуць уключацца ў такі адміністрацыйны працэс, як, напрыклад, мы ўключаемся таксама у некаторыя такія ключавыя справы. Вось, і часам гэта дапамагае, часам таксама дапамагае, як можа вы бачыце, уключэнне медыа ў некаторыя справы таксама. Вось, таму вось тут некалькі такіх шляхоў, якія я просто вось у брейнсторме такім менавіта магу вам параіць у гэтай сітуацыі. Ну, как бы таксама працяг тэму, якую мы абмяркоўвалі раней. Яшчэ памятаю, калі адна з групаў палітвязняў была дэпартаваная з Беларусі у Літву, і пачаліся размовы пра тое, што ну, будзем вырашаць тут, вот вырашым, амаль вырашылі пытанне з дублінскім пратаколам, што можна будзе, хоць вы ў Літву прыехалі, а потым паехаць у Польшчу, калі вам там хочацца там ці нейкія прывязаны вас там справы сваякі ці яшчэ што-нибудь туды ў Польшу. Вы тады казалі, что-то вы шмат абяцаеце, не будзе гэтага. Ну, говорится, а я же говорила, да? Дзякую, што гэта вы сказалі, а не. Да, ну тому что так яно і было. Але ўсё ж таки перспектывы ўсё ж таки неяк змяніць стаўленне краіны да вось гэтай сітуацыі з дублінскім пратаколам. Не бачу. Адзінае, што я бачу, што часам, калі мы кажам пра вывязенне, ў некаторых кейсах я бачу вывязенне менавіта праз Украіну ў Польшчу, то бок Польшча была вось гэтай першай краінай, так, ну там як бы зразумела па тэхнічным менавіта параметрам людзі як бы падыходзілі па гэтых як бы крытэрыях, так. Але ўсё роўна ёсць палітзняволеныя, якія пад дублінскім рэгламентам і адносна недавно, так, і што мяне, напрыклад, турбуе, што нават калі мы прыкладаем шмат доказаў, нават калі мы загадзя яшчэ да выдачы быў заўжды рэкамендацыя ў дублінскім рэгламенце, калі ёсць рызыка, што вас могуць перадаць у іншую краіну, мая персанальная рэкамендацыя прыкладаць як мага больш аргументаў і дакументацыі. Яшчэ вось вы склалі інтэрв'ю і адразу пачынаеце менавіта дадаваць свае матэрыялы справы менавіта да кейсу, таму што, магчыма, краіна не зробіць запыт у іншую краіну еўразвязу. Калі яна ўжо зрабіла запыт, яна ўжо дасылае гэта, як называе гэта, пісьмо шчасця. То бок цягам 7 дзён дашліце, ці у вас яшчэ нешта ёсць. Але гэта пазначае, што ўжо ёсць пазітыўны адказ іншай краіны еўразвязу. А найлепш за ўсё не давесці вось гэтай стадыі. Нема зрухаў, і я думаю, што тут крыху была нейкая блытаніца ў абяцанках, ці, не ведаю, нейкім такім міністэрстве, можа, замежных справаў на гэта глядзелі крыху інакш, але трэба разумець, што гэта ўвогуле не кампетэнцыя міністэрства замежных справаў, толькі унутраных справаў. Мне здаецца, тут было больш пытанне адказнасці і кампетэнцыі да такіх выказванняў, але ўжо было, як гэта кажуць, на жаль, некаторыя людзі былі негатыўна таксама здзіўлены такім раскладам, і гэтыя справы ўсё яшчэ ў току таксама вашых калегаў журналістаў у гэтыя справы. Вось, і магу адзінае што сказаць, што гэтыя людзі сапраўды пакутуюць. З другога боку, з пазітыўнага боку, так, што ўсё ж такі я бачу пераламленне, і таксама быў вельмі карысны, добрае рашэнне судовае ў справе Алеся Папковіча, дзе таксама нам удалося даказаць, што ўсё ж такі тут ёсць абгрунтаваныя сумнёвы, так, ну, на жаль, справа Натальі Падлеўскай гэта проста прыклад неўдольнасці польскай сістэмы, але суд усё ж такі стаў на яе старонку у такім кейсе, таму як бы таксама апошняя адна са справы, яна была не публічная, гэта таксама пара палітзняволеных, альбо хіба што была публічная, але лепш не буду казаць, каго тычалася, таксама палітзняволеныя, таксама выйгралі гэтую справу па Дубліну. Але там магу сказаць так, чалавечы фактар, ніколі не ведаеш, што чэпіць суддзю, таму ты прапрацоўваеш, умоўна кажучы, 10 варыянтаў, куды трэба кланіць, і за кожным разам я бачу толькі тое, што няма ў гэтым адной тэндэнцыі, бо кожны судовы склад гэта ўжо свая нейкая
насамрэч. Але з другого боку гэтых справ уже столькі, што прыкладна, калі я ўжо бачу, хто з суддзёў будзе разглядаць гэтую справу, то я ўжо прыкладна ведаю, куды можам мы больш ісці, што больш прапрацоўваць, каб менавіта павялічыць шансы, але гарантыяў ніякіх няма, бо акрамя там сямейных такіх вельмі, ну, тыпу муж-жонка, так, то па сутнасці вельмі шмат чаго гэта такое кампетэнцыя такая даволі узнанёва. Чалавечы фактор, умоўна кажучы. Ну да, вот нам піша чалавек, які вот заклапочаны пашпартам. Ну, справа-то ў тым, што не толькі ён, піша: Ціхановская, Латушка, няхай размаўляюць у сейме. Ну, справа ў тым, што і ў сейме размаўляюць, і вось Ганна з'яўлялася колькі часу таксама чальцом вось гэтай камісіі, працоўнай групы пры Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы, дзе вот гэтыя ўсе тэмы узнімалі. Я так разумею, што ну вот што не прыслухоўваюцца, няма палітычнай волі, там ці не аўтарытэты, там ці не могуць давесці там ні Латушка, ні Ціхановская, ні Маціеўская з Дабравольскай там і іншыя да польскіх чыноўнікаў, как бы там тэзісы, каб гэта пытанне вырашылася. Я думаю, што шмат такія тэзісы гэта проста пытанне польскіх прыярытэтаў. І, на жаль, не ўсе нашыя пытанні беларускія ў межах польскіх прыярытэтаў. Вось, напрыклад, на том прыкладзе, які я прывяла, адна група цэлявая мэтавая, так, і другая група мэтавая. І тут няма такой крызіснай. І нават, напрыклад, у межах нашых справаў мы можам таксама выдзеліць. А яшчэ іншая мэтавая катэгорія. Гэта грамадзяне, якія беларусы, якія, напрыклад, вось, маюць трансгранічную, напрыклад, працу. І для іх увогуле гэтыя механізмы не дастасаваны. Але калі мы іх палічым, колькі іх будзе, ну, можа, 50. Ну, і тады, умоўна кажучы, ну, дзяржава, ну, максимум, можна сказаць, ну, можа, падумайце аб тым, каб змяніць род дзейнасці, так? Ну, гэта супер непрыемна, але вось, на жаль, гэта вельмі часта гэта пытанне крызіснай масы і таксама прыярытэта ў дадзенай краіне. Я маю ўражанне, што пакуль Польшча выдае гэтыя гадавыя пашпарты, то, прынамсі, у нейкай ступені гэты, ну, як бы, абвязак уключыцца, неяк адрэагаваць на гэтае пытанне. Ён спэўнены, а тое, што ён не ідэальны, гэта ўжо зусім іншае пытанне. Ну, тыпу, можаце не паездзіць у Гішпанію, напрыклад, на улетку паглядзець на Саграду Фамілію, так? Паглядзіце лепш на Чэнстахову, напрыклад, альбо на Ваваль з'ездзіце. Быдгашчы з'ездзіце. Напрыклад. Вы таксама вельмі прыгожы горад, насамрэч. Да. Я абсалютна шчыра сказаў, сапраўды ёсць на што паглядзець. Так, дарэчы, пра паездкі. Все-таки вот ты сказала про тое, что ну как бы с улікам змены сітуацыі глядзяць, мяняюць іміграцыйныя службы, там і іншыя, там вот неяк так дакументацыю, фармулёўкі, ўсё іншае. А вот сітуацыя з паездкамі беларусаў у іншыя краіны, нават у межах Европы. Калі вот недавняя сітуацыя была у Італіі, затрымалі беларуску, прыехала з Польшы, таму што яна была ўнесеная у гэтыя інтэрполаўскія базы. Там іншая сітуацыя. Ну, ўсё ж такі, тут неяк сістэма еўрапейская спрацоўвае, там, апгрэйджваецца, каб вот такіх сітуацый не было. Насамрэч, нічога не змянілася. Бо мы пра гэта казалі таксама ў папярэдніх выпусках. Інтэрпол працуе ва ўсіх краінах, і рэжым таксама злоўжывае менавіта механізмамі Інтэрпола. І тое, што хтосьці ці з'яўляецца грамадзянінам нават Польшчы, ці, ну, гэта пытанне як бы яшчэ ў межах польскай юрысдыкцыі, то прынамсі гэта іншая кваліфікацыя, так? Але калі яго затрымоўваюць, вось як у дадзеным выпадку ў Італіі, ці нават калі гэта не грамадзянін Польшча, уладальнік міжнароднай аховы, тое, што у вас ёсць міжнародная ахова, гэта не пазначае, што вас ніколі не могуць затрымаць на запыт Інтэрпола. І нават у межах Еўразвязу. Таму што гэта нармальная працэдура, што кожная дзяржава павінна адказаць на запыт Інтэрполу. І Інтэрпол гэта толькі інструмент, каб ідэнтыфікаваць. Вось ёсць запыт, а гэты чалавек, ён прыехаў да гэтай краіны, і потым ужо пачынаецца класычная экстрадыцыйная працэдура. Ніхто не будзе змяняць сваю экстрадыцыйную працэдуру толькі пад беларусаў. Адзін
Адзінае, што у самым працэсе трэба ўмець давесці, што гэта запыт менавіта, які мае, напрыклад, палітычны характар, тым самым ён парушае менавіта Канстытуцыю Інтэрполу, і тады, адпаведна, але трэба таксама глядзець, якія прычыны ў дадзеным лакальным заканадаўстве, якія з'яўляюцца бар'ерамі для экстрадыцыі, і гэтыя requirements трэба будзе менавіта даказаць у судовым парадку. То бок нічога не змяняецца, трэба таксама разумець, што нават калі нейкія рэчы ў кожнай краіне ў развязу будуць падобныя, ўсё роўна яны могуць быць крышачку інакш сфармуляваныя. У нейкай краіне можа быць больш такіх падставаў, каб менавіта перадухіліць экстрадыцыю і так далей. А ў выпадку дзяўчыны, вось пра якую вы казалі, я звярнула ўвагу прынамсі на такі зварот у адным з інтэрв'ю, якім яна казала, што ўжо адну краіну яе не ўпусцілі, таму што ёй быў запыт Інтэрполу. І вось ужо гэта быў насамрэч сігнал, што трэба было напісаць у Інтэрпол запыт на скасаванне дадзеных, і да гэтага моманту найлепш увогуле не выязджаць з Польшчы. І то бок гэта калі глядзець на гэты кейс як бы вспять, тое, што я магла б парэкамендаваць, гэта адпаведна пісаць ужо тады запыт прынамсі на інфармацыю, што з гэтым там ёсць, альбо адразу пісаць нават запыт на скасаванне дадзеных, калі так ужо было сфармулявана менавіта та інфармацыя, якую яна атрымала ў нейкай азіяцкай хіба што краіне, калі туды прыехала, яе не ўпусцілі ў краіну. Ну, я бы у дадзеным выпадку параіў звяртацца таксама да спецыялістаў, якія працуюць вось менавіта з гэтым пытаннем, з Інтэрполом, скажем так. Той же самы Алесь Михалевич. Праз яго і для беларусаў, якіх пераследуюць па палітычных матывах, гэта робіцца бясплатна. Можна зрабіць адпаведны запыт у Інтэрпол, і каб, ну, скажем так, папярэдзіць, што магчымыя супраць вас нейкія такія рэпрэсіі з боку беларускага рэжыма, каб яны насцярожана ставіліся да любых запытаў. Ну і как бы у любым выпадку, каб была інфармацыя, ёсць вы ў спісах, нема ў спісах, каб не было такім сюрпрызам. Вы прыехалі, а там раз вас под белыя ручкі, як кажуць, паехалі разбірацца. Предупрежден, вооружен, як гэта кажаце. Ну і давай на завяршэнне. Пра адукацыю. Шмат пытанняў пра тое, што зараз ускладнілася у тым ліку і магчымасць беларусаў некуды паехаць для атрымання адукацыі. Гэта ад самага першапачаткова паступіць, атрымаць там візу навучальную і гэтак далей, і потым. Што ты вось на сваім прыкладзе можаш сказаць? Як гэтыя пытанні вырашаць? Пачынаючы ад нуля, вот чалавек у Беларусі, ён скончыў школу, хоча паступіць у нармальную вышэйшую установу не дзе-нибудь в Оренбургу, а нармальнай еўрапейскай краіне. Што рабіць? Ну і, да прыкладу, тыя, хто знаходіцца ў Еўропе, ну і хочуць таксама там атрымаць другую адукацыю, ці там працягнуць адукацыю у Еўропе, у Штатах, у Канадзе, ці яшчэ што. Якія перспектывы? Ой, я думаю, што трэба падзяліць перадусім гэтае пытанне на две часткі. Гэта перадусім адно пытанне, гэта вялікі боль. Гэта беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі і маюць адукацыю ў Беларусі, так? Гэта адзін боль. Другі боль гэта менавіта, ну, але ўжо крыху прасцейшая сітуацыя, гэта беларусы, якія ўжо знаходзяцца ў Еўропе і маюць, напрыклад, нейкую адукацыю. Чаму пра гэта кажу? Таму што правілы паступлення могуць быць рознымі, так? Калі мы кажам пра краіны, менавіта, ну, у нас у юрыдычнай сферы гэта называецца common law, то бок гэта ЗША і UK, з чаго ЗША гэта нашмат цяжэйшы працэс, прычым я не кажу тут нават пра само паступленне, я кажу нават, каб здзейсніць гэтую магчымасць агулам, так? І перадусім я тут маю на ўвазе таксама фінансавы аспект, то магу сказаць, што гэтыя краіны вельмі часта, асабліва калі мы кажам пра так званыя топ-вузы, яны патрабуюць, каб усе вашыя дыпломы былі пацверджаны вашай установай. І тут, калі ёсць сапраўды такія установы, якія менавіта ўжо немагчыма нейкім чынам пацвердзіць у Беларусі, гэта затык. І найхутчэй топавыя універсітэты не ідуць тут на нейкія выключэнні. Гэта вельмі складана зрабіць. Гэта больш рэальна зрабіць у нейкіх такіх, скажем так, больш флексібл універсітэтах, якія, напрыклад, больш зацікаўлены да таго, каб да іх прыехалі класныя людзі менавіта на адукацыю. Таму той, у каго ёсць
ёсць базавая адукацыя менавіта і толькі выключна ў Беларусі, гэта першы бар'ер, так? То бок як пацвердзіць сваю вось менавіта наступную ступень. Пачынаць ад пачатку, но таксама трэба пацвердзіць прынамсі менавіта школьны атэстат, каб ён мог каціравацца ў дадзенай краіне. Вось. Мне здаецца, што цяпер будзе ўсё цяжэй і цяжэй менавіта з ЗША, з UK крышачку прасцей менавіта праз стыпендыяльныя праграмы. Просто трэба разумець, што я хіба што гэта вельмі рэдка, калі можна атрымоўваць не толькі аплату, напрыклад, на пакрытую аплату на навучанне, але таксама трэба неяк пражыць увесь гэты час. Ну і статыстычнаму беларусу гэта вельмі складана зрабіць. А логіка, напрыклад, амерыканскіх вузаў такая, што ты береш пазыку, так, толькі што ў сённяшніх умовах, альбо маеш свае грошы, так, толькі што ў сённяшніх умовах адпрацаваць гэтыя грошы мае сэнс, прынамсі, больш-менш гэта як бы ў саміх США. Вось, а менавіта у Еўропе гэта ўжо не будзе вельмі складана, умоўна кажучы, адбіць гэтыя грошы. Часам нават, калі мне хтось пытаецца, я кажу, падумайце добра, ці вы хочаце ўкласціся менавіта ў кватэру ў Еўропе, так? Ці, напрыклад, хочаце ўкласціся проста ў адзін нейкі дыплом, так? Таму мне здаецца, што вельмі добрым варыянтам з'яўляецца ўсё яшчэ Еўропа, прынамсі польскія вузы ўсё лепш і лепш менавіта нават у міравой як бы катэгорыі выступаюць, вось. Але таксама перадусім, калі хтосьці мае менавіта намер паступаць у краіны, дзе вялікая кошт адукацыі, нават, слухайце, я вам скажу, што нават палякі не могуць сабе дазволіць выехаць у UK ці ЗША на паступленне, так, і што гэта складана, то там перадусім трэба ставіць за мэту не столькі, каб паступіць, а каб гэта так арганізаваць, каб, умоўна кажучы, at the end of the day, каб гэта быў такі, як гэта кажуць, дзіл, так, у якім гэта мае сэнс. Таму што калі вы проста атрымоўваеце офер, але сярэдні чэк, напрыклад, на юрыдычную адукацыю гэта прыкладна $84,000 за 1 год навучання, яшчэ прыкладна 35-40 трэба мець на тое, каб пражыць там на месцы. Гэта рэчы, якія недаступныя, і нават у сённяшніх умовах ужо не ўсе магчымасці пазык таксама даступныя. Напрыклад, ёсць вузы, якіх, напрыклад, у гарвардскім вузе ёсць свая таксама банкаўская сістэма. Гэта таксама цікава, бо гэта ўсё зачынена як бы ў сваім барашніку. І там, напрыклад, нельга з беларускім пашпартам атрымаць пазыку, але можна з расійскім паспартам атрымаць пазыку на навучанне. Вось, таму гэта такая сумная перспектыва, яна касаецца не толькі беларусаў, палякаў таксама. Бачна, што ёсць краіны, якія, напрыклад, як Бельгія, як Саудаўская Аравія, якія сапраўды, напрыклад, калі мы кажам нейкія заходнія праграмы, яны фінансуюць гэта, але патрабуюць, каб чалавек вернуўся да краю. Вось, ёсць нейкія праграмы таксама, тыпу, напрыклад, Фульбрайта і ці Чыўнінг, так, але ў кожнай з іх будуць свае абмежаванні, так, в залежнасці ад краіны, ці, магчыма, вы атрымаеце, нейкую прапанову з вуза, але гэта не будзе вуз, напрыклад, з першай дзесяткі па вашай спецыяльнасці, так. То бок тут шмат многа якіх вось рэчаў. Я ведаю, што ўжо ёсць ініцыятывы, якія дапамагаюць беларусам паступаць. Мне здаецца, што у нас ўсё яшчэ шмат моладзі, і калі глядзіш на статыстыкі, гэта, на жаль, вельмі сумная перспектыва, бо я вось недавно праглядвала, напрыклад, гарвардскія статыстыкі, і мне было сумна, што Беларусь мае такую ж колькасць выпускнікоў, як, напрыклад, большасць афрыканскіх краінаў. Для мяне гэта было супер сумна гэта назіраць. Мне здаецца, што у нас шмат таленавітай моладзі, і тое, да чаго мы павінны імкнуцца, прынамсі, я заўжды да гэтага адчынена, каб менавіта сапорціць маладзёж у тым, калі яны сапраўды маюць гэтую матывацыю і гатовы ўкласці ў гэта шмат працы, бо гэта сапраўды гэта ўвесь працэс, гэта не пра твае мазгі, гэта не толькі пра твае ацэнкі, гэта насамрэч шмат яшчэ іншых фактараў, якія насамрэч больш паказваюць часам твой характар, нават не тое, што ты сапраўды ўмееш і пра што ты ведаеш, так, то бок гэта не толькі пра IQ, умоўна кажучы, ацэнкі ў дыпломе. Вось, і калі сапраўды ёсць такія людзі, якія ўсё яшчэ намагаюцца, то ёсць, па-першае, ініцыятывы, якія ўжо так крыху ментараць, так, беларусаў, але трэба запасціся цярпеннем, высілкам, гэта магчыма, але гэта ўсё у ЗША, напэўна, гэта ўсё складаней і складаней.
Ну але будем спадзявацца что беларусы навучацца выгрызаць сабе сваю Як будучыню. Да. Дзякуй вялікі. Я нагадаю что з намі была юрыстка і сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Спадзяюся что працяг яе навучання дазволіць усё ж таки перыядычна з'яўляцца у нас у эфіры таксама. Ну а на сёння развітваемся. Дзякуй вялікі, Ганна, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.